Спыняйце сэрца. Песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. Уваскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён разам з намі. Алілуя, алілуя, усклікайце, алілуя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Будзем радавацца і весяліцца і праслаўляць Бога, бо пачаў валадарыць Пан, Бог наш усемагутны. Алілуя. Святую Імшу ксёндз Аляксандр спраўуе ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Я малюся ў інтэнцыі душу чысціцельничых. Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, Ты ў велікодных сакрамантах даў нам задатак нашага ўваскрашэння. Учыні, просім, каб мы абвяшчалі моц з мёртвых паўсталага Хрыста і маглі стаць удзельнікамі Яго валадарства, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою. Ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, што яму належала, але ўсё ў іх было супольнае. Апосталы з вялікай моцаю давалі сведчанне пра ўваскрасенне Пана Езуса, і ўсе яны мелі вялікую ласку. Не было сярод іх нікога, хто б цярпеў нястачу, бо ўсе, хто валодаў зямлёю або дамамі, прадавалі іх і прыносілі грошы ад продажу і клалі да ног апосталаў. І раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Юзаф жа, якога апосталы называлі Варнавай, што азначае «сын суцяшэння», левіт, родам з Кіпру, прадаў зямлю, якую меў, прынёс грошы і паклаў да ног апосталаў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Пан валадарыць, Ён апрануўся ў веліч. Пан валадарыць, Ён апрануўся ў веліч. Пан валадарыць, Ён апрануўся ў веліч. Пан апрануўся ў магутнасць, і Ён падперазаўся. Айца. Адгэтуль трон Твой непахісны, Ты існуеш спрадвеку. Благадаць, Ён апрануўся ў веліч. Так павінен быць сведчанні Твае вельмі праўдзівыя. Дому Твайму належыць святасць на доўгія дні, о Пане. Благадаць, Ён апрануўся ў веліч. Алелуя, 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 алелуя. Так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Алелуя, Алелуя, Алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Пане. У той час Езус сказаў Нікадэму: «Трэба нарадзіцца нанова. Дух вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся ад Духа». Нікадэм сказаў яму ў адказ: «Як гэта можа стацца?» Езус, адказваючы, сказаў яму: «Ты настаўнік Ізраэля і не ведаеш гэтага? Сапраўды, сапраўды кажу табе, мы гаворым пра тое, што ведаем, і сведчым пра тое, што ўбачылі, а сведчанне нашага не прымаеце. Калі я сказаў вам пра зямное, і вы не верыце, то як паверыце, калі скажу вам пра нябеснае? Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Майсей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Калі уважліва паглядзець на сённяшняе Евангелле, то яно перад пачаткам падобнае да ўчарашняга Евангелля, дзе менавіта на канец прагучалі тыя самыя словы пра гэты дух, які вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. І вельмі добра і вельмі значна, што аж два разы падрад падкрэсліваецца менавіта Дух Святы, які ёсць у нашым жыцці. Можа, часамі пра гэта забываемся. Можа, няма і ўвогуле нават не ведаем, што часамі трэба папрасіць гэтага святла Духа Святога, што трэба маліцца да Яго, калі чакаюць якісьці цяжкія справы, калі не ведаешся, як параіць камусьці, альбо папросту што трэба зрабіць. І гэта вельмі важна, і найлепей паказваецца гэты давер Пану Богу. Бо Дух вее там, дзе хоча. Бо сапраўды, Дух у нашым жыцці дзейнічае, як хоча. Кожны з нас атрымоўвае розныя дары, розныя ласкі. І як жа вельмі важна адказаць на гэты голас гэтага Духа, як важна папросту даверыцца Яму і кіравацца ім у сваім жыцці. Памятаю вельмі такі просты прыклад, як калісьці адзін святар, які гаварыў казанне, выйшаў на пачатак і сказаў так: «Ведаеце, часамі Дух Святы не дзейнічае ў жыцці». І закончыў казанне гэтымі словамі, больш нічога не прамовіўшы. І вельмі важна прасіць, каб Дух Святы дазволіў нам папросту адкрывацца на Яго дары і папросту даверыцца Яму. папросту асвятляць наша жыццё. Але Дух Святы, яго дзейнасць найбольш бачная у тым, што папросту мы чынім. Бо Дух Святы ёсць параўноўваны сёння да ветра, які вее. Мы бачым, як ён папросту у прыродзе дзейнічае, як можна яго ўбачыць у галінках, у лісцях, можна ўбачыць у траве. І таксама дзеянне Духа Святого ў нашым жыцці можна ўбачыць у канкрэтных чынах. Калі мы радуемся, калі мы гатовыя дапамагчы адзін аднаму, калі гатовыя выслухаць, папросту ва ўсім добрым, якое павінна імкнуцца з нашага сэрца. Як жа вельмі сёння прыгожы прыклад падае нам першае чытанне з Дзеяў апосталаў, дзе паказана папросту узор касцёла, узор супольнасці. Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою, і ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, што яму належала, але ўсё ў іх было супольнае. Як жа вельмі гэта прыгожа напісана. І мы павінны таксама аб гэтым памятаць, каб кожны чын, які выплывае з нашага сэрца, быў кіраваны да добра і для дапамогі адзін аднаму. Да Бога, які праз Езуса Хрыста дае нам жыццё вечнае, узнясём з верай супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб няспынна аднаўляў сваю веру ў праўду з мёртвых паўстанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, законнікаў і законніц, каб сваім жыццём давалі прыклад мудрага карыстання матэрыяльнымі дабротамі згодна з духам Хрыстовага Евангелія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за застарэлых людзей, якія не маюць сродкаў на жыццё, каб атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціян, якія не выканалі яшчэ абавязак велікоднай споведзі, каб яны знайшлі ў сабе сілы вызнаць свае грахі, каб паяднацца з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы з адвагаю і любоўю абвяшчалі праўду аб уваскрослым Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем заступніцтву святога Арханёла Міхала, асаблівым чынам просім у інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і нашага народа, а таксама ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб, радуючыся з мёртвых паўстаннем Твайго Сына, мы былі годны аглядаць Яго хвалу, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амэн. Христос воскрес, помилуй, смерть смертью злая, порвавши путы пекла, житье порвавши путы пекла, житье нам даровал, а полночи изманил наш Збавца воскрес, всем верным с неба радость и упокой принес. Всем верным с неба радость и упокой принес. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяры Твае на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення. Стане для нас крыніцай вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха, праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёй смерцю перамог нашую смерць, а яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавечество ва ўсім свеце радуецца ўваскрашэнню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Езусе, цветы мои, разбавление мне открыть, для меня вас. Будь прославленный Боже наш, что для Тебя не смогу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і серця чистим заховать. Езу, не покидай мене, моя душа Тобой живет, час терпения поможи, выкрылась твоей любви, час терпения поможи, вытрымать у Твоей любви. Иисус, сердце Ты мои, радость избавления мне открыл, сам для меня вас. Будь прославленный Боже. Молімся. Міласэрны Ойча, выслухай нашыя малітвы. Учыні, каб удзел у таямніцы адкуплення дапамагаў нам у жыцці часовым і прывёў да радасці вечнай. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духоў, якія на згубу душ у свеце. Амэн. Заўсёды Богородицы, Семенами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш небесный тестамент, будзь заўсёды пахвалёны, семенами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш нябесны тестамент, будзь заўсёды пахвалёны, семенами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш нябесны тестамент. Пане Езу Хрысце, укрыты пасярод нас у Найсвяцейшым Сакраменце, прыходзім, як кожны аўторак месяца, прасіць Цябе ў нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Просім Цябе за тых, каму мы сваю малітву абяцалі, молімся за тых, за каго маліліся падчас гэтай святой Імшы. Дзякуем Табе за ўсе атрыманыя ласкі, якія пасылаеш, і просім аб навяртанні для кожнага з нас. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на ратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору серафімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору серафімаў, запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору хэрувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору хэрувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улонна Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улонна Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улонна Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. На ўшанаванне хору тронаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улі, Пане, у сэрцы нашыя духа сапраўднай і шчырай пакоры. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. На ўшанаванне хору панаванняў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на На ўшанаванне хору валадарстваў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарстваў, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святы будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на На ўшанаванне хору Магуцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Магуццяў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на На ўшанаванне хору княстваў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і Благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святы Арханёле Міхале, памагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Просім вас, каб у небе свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы, у зямным жыцці мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалілі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Найслаўнейшы князю святы Міхале Арханёле, зверхнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічыны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцай ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай Ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: «Хто ж, калі не Бог?» Таямніцу сакрамента восхваляем шчыра ўсе. Браціць моц даруе права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму мудры Сын, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Дарцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас праву Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Славы Бога, кожным моманце, О хлебе наш жывы, у сакраменце, слаўлю.